Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А са мной на сувязі зараз будзе кіраўнік кабінета прадстаўнікоў Светланы Ціханаўскай Валерый Кавалеўскі. Добрый дзень, спадар Валерый. Прывітанне, спадар Зміцер. Хочу абмеркаваць з вами мінулы тыдзень у святле замежных візітаў. Вельмі шмат інфармацыі прыходзіла пра замежныя візіты, і што адметна, сустракаліся з кіраўнікамі розных еўрапейскіх краінаў, з палітыкамі рознага ўзроўня, выключна альбо Светлана Ціханаўская, альбо вось вы, ну і Павел Латушка. Такая аднабаковая, так бы мовіць, з боку Мінска ці з боку Беларусі, лепш так сказаць, сустрэчы і замежныя паездкі. Але давайте, можа быць, ваше меркаванне спачатку наконт паездкі Светланы Ціханаўскай. Асабіста вы, як прадстаўнік па міжнародных пытаннях, міжнародных сувязях, як вы ацэньваеце гэты візіт Светланы Ціханаўскай, гэты тур яе, бо там некалькі краінаў было адначасова? Так, упершыню гэта арганізаваны такі тур па 3 краінах адначасова. Спачатку это Фінляндыя, а пасля Партугалія, і менавіта зараз Светлана Ціханаўская знаходзіцца ў Швейцарыі. Яна сустракаецца і ў Жэневе, правяла сустрэчу ў Жэневе з міжнароднымі арганізацыямі, і сёння праводзіць сустрэчу ў Берне з нацыянальным урадам Швейцарыі. Вельмі важныя такія візіты для того, каб прыцягнуць зноў увагу да сітуацыі ў Беларусі, показаць, што сітуацыя насамрэч не змянілася да лепшага, яна пагоршылася насамрэч, што рэпрэсіі працягваюцца, і што увага да сітуацыі Беларусі па-ранейшаму вельмі патрэбная, як патрэбная і дапамога, падтрымка дэмакратычных краін вось гэтаму пратэснаму руху, які па-ранейшаму працягваецца ў Беларусі. Калі казаць пра тыя сустрэчы, якія вось ужо адбыліся, Фінляндыя, Партугалія, пра што дамовіліся? Ну, перш за ўсё мы размаўляем, мы інфармуем пра тое, што адбываецца. Гэта інфармацыя з першых вуснаў. Светлана Ціханаўская той чалавек, які валодае легітымнасцю, якую вручыў беларускі народ на выбарах у жніўні 2020 года. Успрыняцце яе у замежных краінах на ўсіх гэтых сустрэчах вельмі станоўча, і зноў падкрэсліваю, што успрымаюць яе такім чынам менавіта таму, што людзі за мяжой, у замежных урадах так успрымаюць беларускі пратэст. Гэта павага да беларусаў, да іх стойкасці, да іх мужнасці. Таму і арганізоўваць такія сустрэчы, такія візіты ўвогуле нам вельмі проста, таму што салідарнасць, такая эмацыйная сувязь з беларусамі на вельмі высокім узроўні. Дык вось перш за ўсё гэта інфармаванне. Па-другое, мы звяртаемся з дапамогай для беларусаў, якія пацярпелі ад рэпрэсій. Гэта і прыватныя асобы, гэта і бізнесы. Мы кажам пра тое, што трэба дапамагаць грамадзянскай супольнасці, праваабаронцам, незалежным медыя, якія дапамагаюць беларусам заставацца інфармаванымі пра падзеі. Мы таксама кажам пра тыя інстытуты, якія могуць быць створаны для расследавання злачынстваў супраць беларусаў, супраць мірных пратэстоўцаў. І такія механізмы ўжо створаныя з удзелам у тым ліку беларускіх няўрадавых арганізацый. Калі ўжо пачалі пра гэты момант гаварыць, ААН разглядае магчымасць стварэння механізму для расследавання злачынстваў. На якім зараз этапе гэта стварэнне, і што гэта будзе за механізм? Частка такого механізму ўжо створаная. Гэта кансорцыум няўрадавых арганізацый, які будзе збіраць дадзеныя па крымінальных злачынствах супраць беларусаў, якія пасля будуць выкарыстаныя для вядзення крымінальных спраў супраць тых людзей, якія апынуліся замешанымі у такіх справах. Акрамя таго, могуць быць яшчэ створаныя дадатковыя групы, ці гэта будуць экспертная група з такіх выбітных экспертаў у рамках ААН, ці гэта можа быць нейкая місія, таксама, якая будзе працаваць фактычна над зборам дадзеных, над апытаннем тых людзей, якія пацярпелі ад рэпрэсій.
Але ну вот створанае гэта ўсё. А далей што я маю на ўвазе, ну як гэта адаб'ецца на канкрэтных людзей, якія трапяць под гэты вось, ну я не ведаю, як правильно сказаць, пераслед ці на гэтае под гэтае расследаванне? Я думаю, што гэта могуць быць нейкія захады абмежавальнага характару, ці гэта могуць быць санкцыі, ці гэта можа быць вынас пытанняў на разгляд міжнародных інстытуцый для того, каб даць ацэнку і палітычную, і прававую дзеянням беларускага ўраду і канкрэтных асобаў. Я думаю, што асабліва тады, калі у Беларусі пройдуць перамены, калі зменіцца ўрад, то такія справы і такія сведчанні яны будуць вельмі важны для того, каб людзі, якія былі замешаны ў крымінальных злачынствах супраць беларусаў, былі насамрэч прадстаўленыя перад справядлівым судом, і гэтыя сведчанні ўсе будуць дапамагаць разабрацца ў тым, што адбылося. Яшчэ один момант. Я ведаю, што вы таксама мінулы тыдзень былі ў раз'ездах, прычым, наколькі я ведаю, і зараз яшчэ не вярнуліся. Ваш ну як тут сказаць, ваяж ці ваш тур па розных краінах працягваецца і будзе яшчэ працягвацца, але былі вы ў Брусэлі. І прыйшла такая інфармацыя, што Еўракамісія спыніла амаль усе праграмы падтрымкі, якія ішлі ну, от, па супрацоўніцтва еўрапейскіх і дзяржаўных, так званых дзяржаўных структур Беларусі. Ведаеце, мяне заўсёды здзіўляла, калі вот казалі вот грантасосы там на нейкія там альбо СМІ, альбо там неўрадавыя арганізацыі, хаця вядома, што вот такія грантавыя і падтрымку і ўвогуле нейкія грошы, самы вялікі атрымальнік это была беларуская дзяржава. Так вось, пра якія сумы ідзе размова, пра якія праграмы ідзе размова? Так, сапраўды, Еўрапейская камісія казала пра тое, што яны спыняць праграмы дапамогі ў Беларусі, і так сапраўды беларускі ўрад заўсёды з'яўляўся найбольшым атрымальнікам такой дапамогі. Там сумы ішлі на дзесяткі мільёнаў даляраў, дакладней еўра штогод. І нягледзячы на тое, што Еўракамісія заявіла пра спыненне такіх праграм, то на сённяшні дзень некаторыя з гэтых праектаў працягваюць рэалізоўвацца. І гэта тое, што мы таксама уздымаем у кантактах з еўрапейскімі чыноўнікамі, звяртаем увагу на тое, што існуе такая неадпаведнасць у тым, што яны заяўляюць і што яны насамрэч робяць. Я просто зараз не магу назваць тыя лічбы, якія апісваюць аб'ёмы дапамогі Еўрапейскага звязу і іншых дзяржаў па-за еўразвязам для беларускага ўраду, але сам той факт, што многія дзяржаўныя установы ў Беларусі залежаць ад замежнай дапамогі, каб яны маглі нармальна функцыянаваць, ужо сведчыць пра тое, што беларуская дзяржава, беларускі дзяржаўны апарат з'яўляецца нездаровым, быў нездаровым нават і да выбараў, і вельмі працяглы час, калі фактычна такая дапамога станавілася часткай дзяржаўнага бюджэту, без якога функцыянаваць некаторыя установы просто не маглі. Спадар Валерый, я вот уже сказал про тое, что вы фактично адначасова со Светланай Тихановской выехали на замежныя сустрэчы у розных краінах, але ехали по сваім маршруте. Я спачатку, я быў перакананы, што вы як прадстаўнік па міжнародных пытаннях павінны быць разам, неяк так вот даводзіць, дапамагаць, тым больш як дыпламат і чалавек вопытны в этом, нешта падказваць, але у вас свой маршрут. Чаму? І што гэта за маршрут, на якім узроўні? Перш за ўсё, Святлана Тихановская вельмі здольная каманда, якая суправаджае яе па ўсім гэтым маршруце, таму мае паслугі в гэтым сэнсе не настолькі абавязковыя. Што тычыцца мяне, то моя справа збольшага выводзіць тыя дамоўленасці, якія дасягнула Святлана Тихановская, і канвертаваць тую добрую волю, якая яна змагла згенерировать на сваіх перамовах, у практычныя крокі наших сяброў у еўрапейскім звязе, па-за межамі еўрапейскага звязу. Вельмі шмат дамоўленасць, вельмі шмат жадання дапамагчы Беларусі. Але для того, каб гэта стала практычнымі дзеяннямі, трэба ехаць, кансультавацца, перамаўляцца, інфармаваць пра развіццё падзеяў, карэктаваць пэўныя захады. Вось гэта тое, чым займаюся я. Я пачаў з Бруселя, зараз я ў Берліне, скончыў некалькі дзён працы тут, і заўтра я выпраўляюся ў Букарэст.
Адпаведна, я чаму вот так вот перайшоў пра ваш маршрут, тому что вы, наколькі я разумею, Светлана Тихановская правяла такія сустрэчы на самым высокім узроўні, нешта абгаварылі, а вы уже следам едзеце і да аб канкрэтных кроках дамаўляецеся з пэўнымі арганізацыямі, палітыкамі і гэтак далей. І вось задаюць пытанне вам. Ці ёсць, на ваш погляд, разуменне ў заходнееўрапейскіх палітыкаў, што эканамічныя санкцыі не даюць плёну? Якія яшчэ ёсць уплывовыя кропкі уплыву на Беларусь? Тут таўталогія атрымліваецца, але тым не менш, мы ўсё зразумелі. Я не пагажуся з тым, што эканамічныя санкцыі, эканамічны ціск не маюць уплыву на паводзіны Лукашенко і яго рэжыма. Такое было і раней у гісторыі, і вводзіліся санкцыі, яны прыводзілі да таго, што палізняволеныя вызваляліся ў Беларусі. На вялікі жаль, не вельмі часта еўрапейскія звязцы, Злучаныя Штаты былі дастаткова паслядоўнымі і настойлівымі ў выкананні сваіх уласных умоваў, якія яны высоўвалі беларускаму ўраду. І вельмі часта беларускаму ўраду ўдавалася абыходзіцца напаўзахадамі. Яны давалі штосьці, яны вызвалялі палізняволеных, якіх яны бралі як закладнікаў фактычна, але гэта ніколі фактычна не прыводзіла да сістэмных зменаў у дзяржаўным кіраванні Беларусі, ці прыняць некае заканадаўства, якое палягчала б сітуацыю з правамі чалавека, ці абмяжоўвала б дзеянні праваахоўных органаў, ці сілавых, як у нас прынята казаць. Таму эканамічныя санкцыі працавалі, але яны ніколі насамрэч не даводзіліся да лагічна да поўнага выканання умоваў еўрапейскага звязу ці Злучаных Штатаў. Іх трэба уводзіць, яны будуць уводзіцца, яны ўжо былі ў пэўным сэнсе уведзеныя, мы пра гэта можам пагаварыць трохі далей. Што тычыцца дадатковых захадаў, гэта, безумоўна, абмежаванне фінансавання для рэжыму, для дзяржаўных прадпрыемстваў, дзяржаўнага сектару ўвогуле, абмежаванне фінансавых потокаў для падтрымкі беларускай эканомікі, у тым сэнсе, што то, як выкарыстоўвае ўрад фінансавыя потокі з захаду ці з-за межы ўвогуле, гэта перш за ўсё для фінансавання рэпрэсіўнага апарату на сённяшні дзень. Таму што сама эканоміка разбалансаваная, і замест таго, каб падтрымліваць рэальны сектар, рэфармаваць эканоміку Беларусі, Лукашенко і яго рэжым больш заклапочаны тым, як утрымаць рэпрэсіўны апарат. Калі вы самі ўжо сказалі, што пагаворым троху далей, адкладаць не будзем, і адразу, таму што людзі таксама цікавяцца, што з чацвёртым пакетам, наколькі ўсё ж такі ён будзе сур'ёзны, несур'ёзны, і якія ёсць надзеі на тое, што ён спрацуе? Так, чацвёрты пакет зараз разглядаецца ў еўрапейскім звязе. Праз некалькі тыдняў мы будзем ведаць на вынікі такого разгляду. Тыя групы, якія могуць стаць падсанкцыйнымі ад дзеянняў еўразвязу, гэта алігархі беларускія, якія падтрымліваюць наўпрост Лукашэнку, але таксама яны вельмі шмат атрымліваюць ад Лукашэнка. Менавіта іх блізкасць да Лукашэнкі становіцца залогам іх паспяховасці, іх манапалістычных такіх пазіцый на беларускім рынку. Гэта не ідэалогія, гэта не патрыятызм, гэта менавіта фінансавы разлік тых людзей, якія на сённяшні дзень падтрымліваюць Лукашэнку. Другой групай можа стаць суддзі, пракуроры, следчыя, якія спрычыніліся да парушэння правоў чалавека ў Беларусі. І трэцяе, гэта могуць стаць эканамічныя дзяржаўныя прадпрыемствы, якія з'яўляюцца вельмі важнымі для таго, каб эканоміка Беларусі працягвала працаваць. І ў гэтым сэнсе я аднясу ўжо пытанне на Злучаныя Штаты, таму што у Злучаных Штатах пакет санкцый супраць эканамічных прадпрыемстваў ужо даўно ўведзены, зараз ён прыпынены, але напрыканцы красавіка гэта прыпыненне санкцый што да Беларусі будзе выцякаць, і зараз Злучаныя Штаты разглядаюць пытанне ўвядзення такіх санкцый наноў. Пытанне ад Алексея Асьмініна. Валерый, ці будзе Тихановская сустракацца з прэм'ер-міністрам Великабрытаніі Борисом Джонсонам? Ад іншага чалавека было яшчэ пытанне, просто у гэтым жа ключы. Ці плануецца сустрэча Тихановскай з генсекретаром ОАН Антоніо Гутэрышам? Што да Бориса Джонсона, то гэта можа адбыцца падчас візіту Святланы Тихановскай у Великабрытанію.
Такі візіт, на вялікі жаль, адкладаецца ўжо некалькі месяцаў праз ковідную, вельмі складаную ковідную сітуацыю ў Великабрытаніі. Можа, яна не больш складаная, чым у Беларусі, але там да гэтага ставяцца больш адказна. І просяць адкласці такія візіты на трохі пазней. А калі гэта здарыцца, магчыма, гэта будзе дзесьці ў красавіку, можа, ў траўні. Мы спадзяемся як мага хутчэй, але гэта зноў жа залежыць ад брытанскага боку. У нас ужо былі кантакты і працягваюцца сталыя кантакты з брытанскім урадам. Было тэлефанаванне з міністрам замежных спраў Великабрытаніі Дамінікам Рабам, якое прайшло вельмі станоўча, канструктыўна. Думаю, што перспектыва ў візіта Ціханаўскай у Великабрытанію досыць добрая. Што да кантактаў з генеральным сакратаром ААН Гутэрышам, то пакуль гэтае пытанне не абмяркоўвалася, гэта магчыма. Але могу только сказаць, што літаральна некалькі дзён таму Святлана Ціханаўская сустракалася з жонкай Гутэрыша, якая працуе у мэрыі Лісабона, і такая сустрэча была вельмі цёплай і вельмі станоўчай. Ну, працяг вось ўсё ж такі цікавяцца людзі не толькі тым, што якія візіты адбыліся, але якія ўсё ж такі плануюцца. Барыс Голубеў цікавіцца, калі плануецца візіт Ціханаўскай у ЗША. І яшчэ тут было пытанне, адразу не знайду, пытанняў вельмі шмат, ці будзе ўсё ж такі сустрэча спадарыні Святланы з Байденам. Такі візіт можна было б арганізаваць у Злучаныя Штаты літаральна на наступным тыдні. Гэта не з'яўляецца праблемай. Такія прапановы, запрашэнні ёсць ад няўрадавых арганізацый, але для таго, каб гэты візіт прынёс найбольшыя вынікі і практычныя вынікі, мы хочам дачакацца магчымасці сустрэчы з кіраўніцтвам Злучаных Штатаў. А для гэта трэба, каб зноў жа ковідная сітуацыя ў Злучаных Штатах палепшылася. Сам урад Злучаных Штатаў фактычна не праводзіць ніякіх міжнародных сустрэч і не думае, што для Святланы Ціханаўскай на гэтым этапе маглі б зрабіць выключэнне. Таму мы чакаем таго, калі сітуацыя палепшыцца, але гэты час мы выкарыстоўваем для того, каб прапрацоўваць пазіцыі супольныя, абмяркоўваць захады, якія Злучаныя Штаты могуць зрабіць, аказваць ціск на беларускі рэжым, ці індывідуальна як краіна, ці ў супольных намаганнях з іншымі краінамі, з еўрапейскім звязам, з Канадай, з Великабрытаніяй. Ну, вось бачыце, людзі ведаюць, што у вас засталіся кантакты ў Кангрэсе ЗША, і таму пытаюцца, ці вядома што-небудзь пра хаду падрыхтоўкі даклада аб актывах Лукашэнкі ў Кангрэсе? Такі даклад рыхтуецца з удзелам разведслужб, спецслужб Злучаных Штатаў, Міністэрства фінансаў і Дзяржаўнага дэпартамента. Мы ведаем, што такі даклад павінен быць апублікаваны праз 3 месяцы пасля прыняцця акта аб дэмакратыі, правах чалавека і суверэнітэце Беларусі. Гэта значыць, што прыкладна напрыканцы красавіка мы зможам пабачыць гэтую справаздачу. Мы, безумоўна, не маем магчымасці удзельнічаць у распрацоўцы, гэта ўнутраны дзяржаўны дакумент, але мы вельмі сочым за гэтай сітуацыі, вельмі чакаем выхада гэтай справаздачы, якая можа узмацніць той эфект, які літаральна учора нехта апублікаваў у сваім відэа пра актывы Лукашенка ўнутры Беларусі. Дарэчы, вы самі фільм гэты глядзелі? На вялікі жаль, яшчэ не. Просто не было на гэта часу за апошні некалькі гадзін. Вось там з выхаду гэтага фільма не, але я з задавальненнем пагляджу яго. Ну добра, тады абмяркуем, што цікавага для вас там было наступным разам. Спадар Валерый, ўсё ж такі вы дыпламат, вы, нягледзячы на тое, што колькі гадоў не жылі ў Беларусі, а працавалі ў ЗША, я ведаю, вельмі шчыльна сачылі за падзеямі ў Беларусі. Я да чаго? Уся гісторыя санкцый, якія накладаліся захадам на афіцыйны Мінск, сведчыць пра тое, што не спрацоўвалі санкцыі так, як хацелася. Да, з аднаго боку палітвязняў выпускалі наўзамен са зняццё санкцый, з іншага боку тут асобныя эксперты кшталту таго ж самага Артёма Шрайбмана сцвярджаюць, што гэтыя санкцыі, калі яны пачыналі ўводзіцца, і станавіліся нагодай для з'яўлення новых палітвязняў. Такі вось кола такое замкнёнае атрымлівалася, але да нейкіх такіх кардынальных палітычных, эканамічных, сацыяльных зменаў гэта так і не прывяло. Як вы лічыце, гэтым разам нейкім чынам спрацуе?
Думаю, што можа спрацаваць. Можа, і гэта даволі высокая верагоднасць, таму што рэжым паказаў, што з ім весці такія дыялогі і рабіць такія саступкі, гэта значыць закладваць міну запаволенага дзеяння на будучае. Сапраўды, санкцыі ўводзіліся раней, санкцыі здымаліся. Санкцыі здымаліся у адказ на такія напаўзахады беларускага ўраду насустрач вызвалення палітзняволеных. Але фактычна гэта рабілася пад такое чэснае слово. Мы абяцаем, што мы будзем лепшымі. Мы зробім усё неабходнае, ці як Макей любіць казаць, мы маладая дэмакратыя, і за одну ноч нічого не мяняецца. Але тым не менш, ноч за ноч ўжо праходзіць 26 год, і маладая дэмакратыя ўжо не такая маладая, і тым не менш ніякіх захадаў станоўчых не было зроблена. І акрамя таго, што сама сістэма вельмі слабая у сэнсе дэмакратычных інстытутаў, дык яшчэ і Лукашенко з усіх сіл гандлюе суверэнітэтам і незалежнасцю нашай краіны. А гэта тыя пытанні, якія з'яўляюцца прыярытэтам для Злучаных Штатаў, для еўрапейскага звязу. Яны заўсёды кажуць, што суверэнітэт і незалежнасць Беларусі вельмі важная для іх, і разам з тым прыярытэтам знешняй палітыкі Злучаных Штатаў з'яўляецца і прасоўванне дэмакраты і правоў чалавека ў Беларусі. Тое, што рабіў Лукашенко апошнія гады, ён дэманстраваў пагарду да гэтых інстытутаў, і кульмінацыяй гэта ўсё стала тое, што мы бачылі пасля 9, яшчэ насамрэч да 9 жніўня, не асабліва пасля 9 жніўня. Гэта пагарда да правоў чалавека, да чалавечага жыцця, да правоў свабод, і тое, што было зроблена, які быў водгук ад міжнароднай супольнасці на гэта ўжо немагчыма проста адмесці ў бок, немагчыма гэта прыкрыць нейкімі дыпламатычнымі фігавымі лісточкамі. Не думаю, што ў беларускай дыпламатыі зараз ёсць хоць якія-небудзь шансы развернуць гэтую сітуацыю у найбліжэйшыя некалькі месяцаў ці на працягу года нават. Зараз мы бачым такую вельмі высокую ступень кансалідацыі пазіцый міжнароднай супольнасці што да Беларусі. І менавіта гэтай справай займаемся зараз мы у камандзе Святланы Ціханаўскай. Яна едзе па сваім маршруце, я еду па сваім маршруце працоўным для таго, каб працягваць кансалідаваць такую пазіцыю, інфармаваць пра падзеі ў Беларусі і казаць пра тое, што міжнародны ціск, знешні ціск на рэжым Лукашэнкі вельмі важны для таго, каб спыніць рэпрэсіі ў Беларусі, каб аднавіць законнасць, каб выпусціць палітзняволеных і каб урэшце прымусіць Лукашэнку распачаць внутрипалітычны дыялог для того, каб знайсці выйсце з такого глыбокага внутрипалітычнага крызіса ў Беларусі. Спадар Валер, тым не менш, я б хацеў вярнуцца да гэтай тэмы. Вы подведеныя вынікі на афіцыйным тэлеграм-канале Святланы Ціханаўскай замежнай працы з замежнымі рознымі структурамі, інстытуцыямі, і сцвярджаюцца, што 6 месяцаў Беларусь не сыходзіць з палос сусветных СМІ, што больш за 30 дзяржаў афіцыйна не прызнаюць Александра Лукашэнку прэзідэнтам Беларусі. Ну і гэтак далей, пра тое, што за апошні час Лукашенко апроч Пуціна ні з кім з лідараў іншых краін не сустракаўся, а Святлана Ціханаўская ўжо, здаецца, 20, калі не болей, лідараў краін розных сустрэчы правяла. Дамовіліся пра такі вось супольны ціск ці спробу паўплываць на сітуацыю ў Беларусі. Але калі рэальна паглядзець, што могуць зрабіць, пачынаючы ад заходніх краін, лідары, скажа там лідар нейкай краіны, што Лукашенко дрэнна так сябе паводзіць, правы чалавека трэба захоўваць. Нават ААН асабліва не мае такіх нейкіх рычагоў уплыву на сітуацыю ў Беларусі, і пра гэта шчыра сказала прадстаўнік па Беларусі ААН у нас у эфіры. Ўсё ж такі, як вам бачыцца, ці ёсць рэальныя нейкія рычагі уздзеянняў, каб сітуацыя ў краіне змянялася? Так, безумоўна, такія рычагі ёсць, і гэта будзе непростым вырашэннем праблемы. Гэта будзе рашэнне, якое будзе складацца з шматлікіх элементаў. Гэта і палітычны ціск, і фінансавы ціск, і абмежаванне на інвестыцыі ў падтрымку рэжыма Лукашенка. Гэта і эканамічныя санкцыі супраць ключавых прадпрыемстваў, гэта і санкцыі супраць набліжаных людзей да Лукашенка, гэта і санкцыі супраць тых людзей, якія на сёння складаюць такую эліту, можна сказаць, якая падтрымлівае, працягвае
падтрымліваць Лукашэнку. Гэта таксама і механізмы знаходжання справядлівасці для беларусаў. Тое, што мы казалі пра механізмы расследавання. Гэта таксама і падтрымка для грамадзянскай супольнасці, для незалежных медыа. Усё гэта такі вельмі вялікі комплекс арганізацыйных пытанняў, практычных захадаў. Все гэта вельмі важна, все гэта вельмі складана, і все гэта можа быць у рознай ступені эфектыўнасці, але вельмі важна, каб гэта было паслядоўна. Каб тыя краіны, якія заявілі палітыку ў дачыненні да Беларусі і сказалі, што мы цяпер будзем дзейнічаць такім чынам, каб яны заставаліся вернымі гэтаму падыходу. Тое, чаго не было раней. Тое, што раней распадалася там на хаду, калі Лукашенко мог павіншаваць кагосьці ці прапанаваць зрабіць нейкі невялікі візіт сяброўскі ці абмеркаваць тэматыку правоў чалавека, але не зрабіць ніякіх практычных захадаў. Усё гэта ўспрымалася як станоўчыя крокі, хаця насамрэч гэта было пустым гукам. Што мы пабачылі ў жніўні 2020 года. Такім чынам шмат што робіцца на розных кірунках, ад інфармавання міжнароднай супольнасці аб сітуацыі Беларусі да ўвядзення практычных санкцый, эканамічных санкцый, пазбаўлення Лукашенко ресурсаў, і все гэта ў суме з'яўляецца такім досыць моцным пакетам, які працуе, расшатвае рэжым, пазбаўляе яго ресурсаў і таксама расколвае эліты вакол Лукашэнкі. Але вельмі важна, каб міжнародная супольнасць захоўвала паслядоўнасць і вернасць сваім уласным палітыкам. І вы падчас нашай мінулай размовы казалі пра неабходнасць, спробы з боку офіса Святланы Ціханаўскай нейкія стасункі наладзіць з расійскімі ўладамі. І сама Святлана Ціханаўская казала пра тое, што яна падавала сігналы, але адтуль ніякага адказу не атрымалі. Першае, тут акурат такі просяць вас пракаментаваць словы пасла Расіі, дзе ён патлумачыў адмову ад размовы з апанентамі Лукашэнкі, каардынацыйнай радай, беларускай апазіцыі і увогуле апанентаў Лукашэнкі пасол Расіі параўнаў з клубам філатэлістаў. Ці не азначаюць гэтыя словы, што ў прынцыпе такое стаўленне да апанентаў Лукашэнкі офіса Святланы Ціханаўскай у тым ліку, як вось да клуба філатэлістаў? Калі казаць пра клуб філатэлістаў, клуб філатэлістаў Святланы Ціханаўскай прымаюць на самым высокім узроўні ва ўсіх краінах, якія ставяцца неабыякава да сітуацыі ў Беларусі. Мы шмат працуем, нас вельмі добра ўспрымаюць за мяжой, нам дапамагаюць вырашаць практычныя пытанні для Беларусі. І гэта ўсё насамрэч тлумачыцца не толькі Святланай Ціханаўскай ці працай яе офіса, а гэта перш за ўсё тлумачыцца воляй беларускага народа, яго энергіяй, яго трываласцю, яго мужнасцю ў гэтых пратэстах, якія працягваюцца ўжо 7 месяцаў. Сёння роўна 7 месяцаў. Таму, калі казаць, што мы з'яўляемся такім клубам філатэлістаў, то у гэтага філатэліста даволі добрыя сувязі і даволі добрыя магчымасці адкрываць самыя высокія дзверы у самых высокіх кабінетах еўрапейскіх краінаў і іншых краінаў свету. Што казаць да Расіі ўвогуле, то я б раіў тут і амбасадару Расіі ў Беларусі і ўвогуле расійскай эліце падумаць пра тое, чым сёння займаецца беларускі народ, чым займаецца гэты пратэсны рух. Мы шукаем выхад з палітычнага крызісу ў Беларусі, і мы яго знойдзем. Мы яго будзем шукаць ва ўсіх краінах, якім зноў жа неабыякавая сітуацыя Беларусі, якім неабыякавая суверэнітэт, незалежнасць, правы чалавека, дэмакратыі ў Беларусі. Мы будзем гэта шукаць, і мы гэтае рашэнне знойдзем. Расія можа быць канструктыўнай часткай гэтае рашэння, ці яна можа застацца задушкамі такого рашэння. І мы прапануем Расіі быць такой канструктыўнай сілай, мы вельмі рады будзем мець наўпроставы дыялог, ці будзем рады бачыць Расію часткай нейкіх медыяцыйных захадаў у рамках АБСЕ, там, дзе краіны, якія могуць быць адабраныя пры нашым удзеле ці АБСЕ, каб яны заняліся вырашэннем гэтай праблемы і шукалі супольнае рашэнне для ўнутрыпалітычнага крызісу ў Беларусі.
Але у той же самы момант шмат беларусаў апошнім часам вельмі, ну скажем так, насцярожана ставяцца да самой магчымасці удзелу России у вырашэнні сітуацыі, беларускай сітуацыі. Вы пагрозы такой не бачыце, што яны могуць скарыстацца сітуацыяй, скарыстацца вами, Тихановскай, каб нейкія свае мэты дасягнуць? Мы разумеем, што ў России ёсць свае легітымныя інтарэсы ў Беларусі, эканамічныя, інвестыцыйныя, палітычныя інтарэсы ў сферы обороны. Мы гэта разумеем, мы гэта паважаем, і мы будзем гарантаваць такія інтарэсы, легітымныя інтарэсы, калі яны не супярэчаць нацыянальным інтарэсам самой Беларусі, калі не падрываюць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі. Калі мы кажам пра увогуле сітуацыю навокал пратэстаў паслявыбарных, то неаднаразова ўжо адзначалася, што гэта быў пратэст не геапалітычны, які не выводзіць Беларусь у іншую некую парадзігму, у некую іншую матрыцу знешняй палітыкі. Гэты пратэст скіраваны менавіта на вырашэнне ўнутрапалітычнай праблемы. Што беларусы хочуць самастойна вырашаць сваё будучае праз абранне лідараў дэмакратычным шляхам, праз дэмакратычныя выбары. Калі ж мы кажам пра удзел России у вырашэнні гэтай праблемы, то гэта павінна быць вельмі празрысты дыялог паміж офісам Святланы Тихановскай ці паміж іншымі структурамі дэмакратычнага руху. Ці калі мы кажам пра медыяцыю у рамках АБСЕ, напрыклад, то гэта таксама будзе вельмі празрысты працэс, дзе Россия будзе удзельнікам адной з некалькіх сіл таких міжнародных, дзе ўсе дзеянні і дзе ўсе намеры яны павінны быць абсолютна празрыстымі. Ну, не геапалітычны пратэст ввогуле. Саша Філіпенка, пісьменнік вядомы у нас у праграме «Ідэя Х», сказаў, што гэта ўвогуле нават не палітычны і не эканамічны, а маральна-этычны пратэст найперш. Тым не менш, ці не падаецца вам, што вось гэтыя рухі, як стварэнне прарасійскай партыі «Саюз» у Беларусі, падпісанне дамовы, што нафтапрадукты будуць ісці выведзены з краінаў Балтыі на расійскія парты, вучэнні ваенныя тут, якія, дарэчы, прыпадаюць на дзень волі, стварэнне вайсковых нейкіх цэнтраў навучальных. Гэта ўсё робіцца пад ціскам России, і гэта, как бы так, некаторыя кажуць, што гэта ўжо такая здача паступовая суверэнітэту і незалежнасці краіны. Я абсолютно згоден з тым, што Россия такім чынам спрабуе умацаваць кантроль над Беларусю. Нельга сказаць, што ў России увогуле ёсць нейкія планы по захопу Беларусі ці ўключэння Беларусі ў склад России. Яны могуць абраць тактыку менавіта умацавання кантроляў над эканамічнымі, палітычнымі, сацыяльнымі працэсамі ў Беларусі. І тыя апошнія захады, якія мы бачылі, тое, што вы пералічылі, безумоўна, можна лічыць часткамі такіх саступак Лукашэнкі на карысць России. Мы, безумоўна, гэтым заклапочаныя, і мы кажам у тым ліку і самой России наўпрост, што такія дамоўленасці яны могуць быць перагледжаныя. Тое, што калі вы хочаце купіць нейкія прадпрыемствы у нелегітымнага Лукашэнка, якія належаць народу насамрэч, усе гэтыя дамоўленасці могуць быць перагледжаныя. Пра гэта мы кажам таксама і краінам на захадзе, у Еўрапейскім звязе, у Злучаных Штатах, ды ўсім тым, хто мае стасункі з Расіяй. Тое, што яны могуць казаць Расіі, што усе гэтыя дамоўленасці яны могуць быць перагледжаныя, таму што яны заключаюцца зараз з нелегітымным лідарам, кіраўніком Беларусі, тое, што такія паводзіны недапушчальныя, каб скарыстацца яго слабасцю унутрыпалітычнай, падпісваць падобныя дамоўленасці, асабліва тыя, якія тычацца, падрываюць суверэнітэт і незалежнасць Беларусі, гэта недапушчальна. Ну так, і як вы лічыце, прагучалі такія словы пра тое, што восенню весной дакладней ўсё вырашыцца, вы верыце, што сапраўды вясной усё вырашыцца? Кожны дзень мы вырашаем гэтае пытанне. Мы, беларусы і в Беларусі і за мяжой, працуюць над тым, каб давесці краіну да пераменаў.
каб давесці да унутрыпалітычнага дыалогу паміж рэжымам і грамадствам. Кожны дзень гэтая змена адбываецца паступова, але сам той факт, што беларусы ўжо 7 месяцаў пратэстуюць, тое, што яны не гледзячы на рэпрэсіі, на гвалт, на беззаконні ў Беларусі працягваюць пратэставаць, гэта вельмі і вельмі важны індыкатар. І мы можам параўнаць, напрыклад, сітуацыю з Расіяй, дзе пасля арышту Алексея Навальнага пратэсты цягнуліся толькі 2 тыдні. А пасля гэта расіяне сказалі, што ўсё, мы спыняемся, больш ці гэта адносіцца там на пазней. У Беларусі сітуацыя абсалютна іншая. І калі казаць нават пра тое, што сітуацыя з Алексеем Навальным наблізіла Пуціна да Лукашэнкі, так наблізіла ў сэнсе адносінаў да стаўлення да сваёй палітычнай апазіцыі, але той выклік, які стаіць перад Пуцінам і які стаіць перад Лукашэнкам, яны абсалютна розныя. Грамадства абсалютна не ўспрымае Лукашэнка і не будзе яго ўспрымаць. Грамадства настойва на тым, што ён павінен сысці. Дзякуй вялікі, спадар Валеры. Не закранулі пытання дапамогі Беларусі пасля змены рэжыму, але думаю, што закранем наступным разам. Будзе у вас магчымасць яшчэ прапрацаваць гэтае пытанне падчас вашых паездак, з якіх вы яшчэ, наколькі я ведаю, як мінімум тыдзень, а то і больш не вернецеся. Так, ну а нашаму гледачу Дзіме, які неаднаразова задаваў пытанне, когда уже нам предложат ждать осені, без всяких тлумачэнняў, што ж ему там все, магу прапанаваць: Дзіма, чакайце восені. Дачакаліся гэтай прапановы. Будьце шчаслівы. Дзякуй вялікі. Валерый Кавалеўскі, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.